У Прыдзвіні існуе легенда. У глыбіні Віцебскага раёна ёсць незвычайнае месца, дзе цвіце таямнічая папараць-кветка. Хто яе ўбачыць, той і будзе шчасліў, і наш край ужо не забудзе. Мой прывабны куток, мая вёсачка Вымна, што яшчэ прыгаджэй ёсць на гэтай зямлі. Я на горцы карнілінай ёю любуюся і ўдыхаю гаючыя пахі раллі. Назва вёскі Вымна паходзіць ад старажытнарускай асновы са значэннем выемка. І сапраўды, калі з'язджаеш з Карнілавай гары, то такі незвычайна прыгожы краявід паўстае, што аж дух займае. А многія жыхары вёскі шчыра прызнаюцца, што засталіся тут дзякуючы цудоўным вымнянскім пейзажам і возеру, абапал якога раскінуліся вёскі. Вымнянскай перлінай называюць здаўна Тадулінскі манастыр, які існаваў на вымнянскай зямлі. Князь Тадэй Агінскі заснаваў манастыр у 1743 годзе. Восенню 1943 года пад націскам Чырвонай арміі, адыходзячы з Яновіч, нямецкія войскі адступалі, паўсюдна пакідаючы пасля сябе пустэчы. Вялікай сілы выбух разнёсся па наваколлю. Гэта знак, цудоўны, велічны будынак Тадулінскага манастыра. І па сённяшні дзень біліся пазёрныя хвалі ў манастырскі бераг, а рэшткі сцен манастыра сіратліва пазіралі па наваколлі. На радасць у 2011 годзе было прынята рашэнне аб адраджэнні Вымнянскай перліны. Зараз на манастырскім халме пабудавана часоўня, усталяваны фундамент гасцінічных дамоў і дома для сясцёр. Вядуцца праектныя працы па храме святога дабравернага князя Александра Неўскага. Напісана 2 спіска тадулінскай іконы Пресвятой Багародзіцы. А зараз у нас спатканне з возерам Вымна ледавіковага паходжання. Раней яно называлось Тадулінскае. Не такое яно ўжо і вялікае, усяго 3 кіламетры з поўначы на поўдзень, але слаўнае, добрае. Захінае летам ад спёкі, зімой рыбаловам падабаецца. У любую пару года злавіць тут можна і рэдкага на Беларусь судака, і шчупака, ляшча з карасём, не гаворачы ўжо пра дробязь, з якой вараць любімую ва ўсім Віцебскім раёне вымнянскую вуху. Даўней каля возера стаяў манастыр, а насупраць за возерам замак князёў Агінскіх. Хадзілі такія чуткі, што замак і манастыр злучаны паміж сабой падземнымі хадамі. Калі пачалось ганенне на рэлігію і яе прыхільнікаў, манашкі некаторыя каштоўнасці з царквы схавалі ў падземным праходзе. Камісары дазналіся і пачалі шукаць гэтыя скарбы ў тым падзямеллі. Увайшлі туды, але раптам адбыўся абвал і заваліў усе выхады. Так і засталіся там людзі з гэтым багаццем. Возера не адзіны сведак мінулых часоў. Недалёка ад возера ёсць гара, якую людзі называюць Змеявішча, але змей там ніхто не бачыў. Некаторыя гавораць, што ў час айчыннай вайны ў 1812 годзе французы нанасілі яе сваімі шапкамі ў гонар сваёй перамогі, якраз на тым месцы, дзе адбылося гэта пабоішча. Тут сустракаюцца і унікальныя відавочныя праявы геалагічнай гісторыі, валуны, карысныя выкапні, а на самым паўднёвым усходзе ад возера Вымна, каля вёскі Хамутоўка, знаходзіцца самы высокі пункт – 254 метраў. Не толькі наша мясцовасць, але і ўсяго Віцебскага раёна.
вось надышоў час запрасіць вас у школьны гісторыка-краязнаўчы цэнтр на скрыжалях часу. Тут можна зрабіць падарожжа ў мінулае і ўбачыць сучаснае. Частка экспазіцыі «Куток» стылізаваны пад сялянскую хату, дзе сабрана добрая калекцыя вясковай начыння. Мясцовыя жыхары перадалі ў школьны музей іконы, прадметы сельскага побыту 19 і 20 стагоддзяў, ручнікі, прасы, посуд, інструменты і многае іншае. Адно з ганаровых месцаў музеі адведзена тэме вялікай айчыннай вайны, стэнды шляхамі перамогі, памяць сэрца. Тут прадстаўлены матэрыялы, прысвечаныя гісторыі вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, Вымна і навакольных вёсак, партызанскаму руху. А таксама прапануем вам наведаць наш знакаміты музей хлеба. Тут прадстаўлена багацце хлябоў, караваяў, пернікаў, булачак, многія з якіх сапраўдныя розныя арт-аб'екты. Хлеб пачынаецца з зярнятка, а яны ўсе розныя: авёс, ячмень, пшаніца. Цэлыя мяшкі стаяць уздоўж сцяны. У гэтым музеі дзеці не засумуюць з настаўнікам пачатковых класаў Любоўю Мачульскай. Вядучы занятак чароўнае цеста. Дзеці лепяць салёнага цеста, як з пластыліну, розныя фігуркі. Потым размалёўваюць іх. Атрыманы сувенір кожны панясе з сабой. Кожны візіт у музей заканчваецца чаяваннем з піраганнем. Доўга яшчэ можна распавядаць пра гісторыю, мясціны, знакамітых людзей, але адразу ўсяго і не раскажаш, бо лепей адзін раз убачыць.